Ну, які нацыянальны дыялог? Мы. Да. А хто мы? Гэтая назва не вельмі спадабаецца. Калі быў мяцеж Прыгожына ў Труймесці толькі, мне распавядалі сотні людзей, сабраліся, машыны былі. То бок вы пакідаеце пасаду? Да, я покинула посаду. Без демократичної Білорусі, безпечної Європи і успішної України, я думаю, не буде. Я збираюсь працаваць на палітычным полі. На палітычным полі ў тым ліку. Будзе супраца з іншымі ўжо дзеючымі структурамі? Тыя, хто будуць казаць, што яны разумеюць і падзяляюць нашу каштоўнасці, конечно, мы не збіраемся ствараць нешта новае. Новае будзе толькі тады, калі мы не знойдзем нешта жывое і добрае ў старым. Той, хто я паслухаў вашу прэзентацыю гэтага вашага праекта, і такая жартаўлівая думка з'явілася. Бабарыка сказаў, што гэта не я пайду да вас там некуды, гэта вы прыходзьце ўсе да мяне. Не, гэта шлях у дзве стараны. Ось, таму што не трэба толькі, мы не чакаем, што к нам хтосьці прыйдзе, але ж мы і не будзем казаць, што мы будзем кагосьці прымушаць. Ось, гэта шлях абодва з двух сторон. І на завяршэнне пакуль што, таму што я спадзяюся, што вы ўсё ж такі прыйдзеце ў студыі Еўрарадыё. Вы заўсёды кажаце мы, Да. А хто мы? Людзі тыя, хто зараз уходзяць у каманду, іх не шмат. Мы гэта тыя, хто падзяляюць каштоўнасці. Я вельмі не люблю я. Усе чакаюць, што я збіраю каманду. Я запусціў праект Беларусь Нетворк. Я не люблю я. Я раз'ядноўваю. Мы адно слово, якое аб'ядноўвае. Я, ты, яна, яны. Гэта нейкае асобнае. Мы гэта разам. І таму я заўсёды кажу мы. Павел Севярынец з намі. Павел, вы бярэце ўдзел у працы канферэнцыі «Новая Беларусь». Шмат развагаў зараз пра тое, што ўсе гэтыя канферэнцыі, усе гэтыя вандроўкі, візіты, сустрэчы, фотачкі прыгожыя на фоне фуршэтаў не толькі не прыносяць ніякай карысці, злуюць беларусаў, і лепш бы гэтыя грошы патрацілі на іншыя вырашэнні праблемаў, якія ёсць у звычайных беларусаў. Можа быць, сапраўды так? Глядзіце, кангрэс альбо канферэнцыя Новай Беларусі – это адзіны штаб, які зараз у нас ёсць. Раз на год беларусы збіраюцца і вырашаюць, што яны будуць рабіць. Якім чынам і па пладах это можна ацэньваць па-рознаму, але пакуль што няма іншай пляцоўкі. Таму, калі тут збіраюцца сотні людзей, калі глядзяць тысячы, што тут адбываецца, это унікальная магчымасць, якую трэба выкарыстоўваць. Таму збірацца трэба, размаўляць трэба, глядзець на рэакцыю людзей трэба, і гэта унікальная магчымасць для Беларусі. Добра, што ён у нас ёсць. У іншых нацыяў, якія паняволены, і такога няма. Але ці можна падчас такіх канферэнцый вызначыць сапраўды, якім чынам мы можам перамагчы рэжым, якім чынам нам далей дзейнічаць, як нам здабываць перамогу, як нам ввогуле хаця бы змагчы згуртавацца і салідарызавацца? Абсалютна можна. Я сёння зрабіў просты тэст. Я паспрабаваў спытаць, ці гатовыя мы, дэмакратычныя сілы, да вакна магчымасцяў, калі восенню, напрыклад, яно распахнецца. Калі ласка, давайте паглядзім. Дыпламатыя гатовыя, медыя гатовыя. А бяспека, вайсковая сіла ноль практычна не гатовая. Сацыяльная праца, шмат пытанняў не гатова. Вось куды трэба ўкладацца. І мы адразу бачым зрэз, куды трэба ўкладаць намаганні. Пра гэта можна было бясконца казаць на семінарах і лекцыях, але тут мы сабралі асноўны корпус актывістаў і, в прынцыпе, ясна, шляхам дэмакратыі, шляхам галасавання высветлілі. Для мяне ўжо тэст ясны. Я ўжо зразумеў, у прынцыпе, в якім накірунку трэба рухацца, што цікавіць людзей, якія нервы. Як што я выйшаў з турмы паўгады, толькі я яшчэ не мог зарыентавацца. Зараз, за адзін сённяшні дзень пракачаўся вельмі добра. І я думаю, што тут тыя, хто назірае збоку, могуць таксама бачыць. Канферэнцыя «Новай Беларусі», яна задае такі пэўны курс, пэўны тренд, а што рабіць бліжэйшыя месяцы. У гэтай такой очнай все-таки спрэчкі, якая адбылася на першай панелі паміж Віктарам Бабарыкам і Паўлом Латушкам. Бабарыка кажа, што у Беларусі людзям не цікавае тое, што адбываецца ў дэмсілах. Латушка лічыць наадварот.
і маўляў у яго таксама ёсць свае кантакты, які кажуць іншае. Вы як лічыце? Ну тут я больш на баку Павла Павловича Латушкі, хаця сёння быў прыемна здзіўлены тым, як Віктор Бабарыка размаўляе па-беларуску. Это ўжо плюс, это ўжо крок наперад. Таму я думаю, што паціху будуць збліжацца вось гэтыя пазіцыі і будзе менш спрэчак пра тое, напалову пустая шклянка альбо яна напалову поўная. Думаю, што тут ёсць таксама пляцоўка для абмеркавання і пляцоўка для камунікацыі размовы. Таму што па сваіх кутах вырашаць праблемы Беларусі мы нічого не дасягнем. Альбо мы будзем разам, альбо нас не будзе. Такія законы жорсткага часу. Падчас свайго выступа вы две такіх цікавых тэзы выказалі. Першае гэта, што трэба забыцца на ІГУ як на беларускі універсітэт, а ствараць сваё нацыянальнае ВНУ, першая тэза. І другая, вы ўсё ж такі шмат увагі надалі пытанню нейкай сілавой кампаненты для дэмсілаў. Боскі чалавек, хрысціянскі дэмакрат, і кажаце пра нейкі сілавы кампаненту сілавую, пра нейкі сілавы сцэнар, можа, нават думаеце? Адкажу цытатай з Андрыя Шептыцкага, украінскага мітрапаліта, аднаго з заснавальнікаў наогул украінскай нацыянальнай ідэі. Калі ў яго спыталіся, што рабіць, калі вораг ідзе на цябе, ён адказваў: калі вораг ідзе на цябе, спыні яго малітвай. Калі не можаш спыніць яго малітвай, значыць недастаткова веры тваёй, спыняй яго словам. Калі ты не можаш спыніць яго і словам, значыць зусім слабая вера твая, спыняй яго рукой. Вот мы працуем дзеля таго, каб спыніць ворага ў Беларусі малітвай і словам. Но калі гэтага не ўдасца, нам трэба будзе быць падрыхтаванымі да трэцяга варыянту, спыняць яго рукой. І тут у нас літаральна правал. Вы бачылі па рэакцыі залі, то есть ніхто не падняў руку і не сказаў практычна, што мы гатовыя ў сілавым ці плане бяспекі. Сюды трэба прыкладаць намаганні, трэба пераконваць еўрапейскіх дыпламатаў, што Беларусь павінна абараняць сябе, павінна мець магчымасць стварыць тыя каманды, якія змогуць вось гэтыя праблемы бяспекі, праблемы абароны вырашаць. Галоўнае, каб было з каго ствараць, жадаючых узяць у рукі зброю шмат? А вот глядзіце, калі быў мяцеж Прыгожына ў Труймесці толькі, мне распавядалі, сотні людзей сабраліся, машыны былі гатовыя ўжо ехаць, ведаючы, што можа Расія рассыпацца, там можа пачацца грамадзянская вайна, напрыклад. То бок Беларусь — это партызанскі народ. Яны сядзяць, чакаюць в засадзе. Яны сядзяць і чакаюць в засадзе сотнямі тысячаў. 20-й год это ясна высветіў. І в прынцыпе вот якраз такі на штаб глядзяць, а што рабіць, а як будзе, і мы павінны гэтыя сцэнары прадугледжваць. Не хвалюйцеся, вот што тычыцца напаўнення структураў, за адзін дзень, за 2 дні просто беларусаў будуць тысячы гатовых удзельнічаць. Але калі не будуць падрыхтаваныя структуры, гэта ўсё сыдзе ў пясок. Таму нам патрэбна падрыхтоўка структураў. Класную працу робяць каліноўцы, сітуацыйны штаб, працоўная група, тое, што зараз робіцца ў кабінеце, тое, што зараз робіцца добраахвотнікамі ў Украіне. Это добрая база, але яе зараз экстрэмальна недастаткова. Гаспадар Алесь, да вас пытанне наконт нацыянальнага дыялога, найперш, пра які вы сёння казалі на канферэнцыі «Новая Беларусь». Тая ваша прамова падчас прысуду, дзе вы сказалі ўпершыню пра неабходнасць нацыянальнага дыялога, выклікала шмат у каго вельмі такія неадназначныя, скажем так, эмоцыі, таму што, Беляцкі кажа, значыцца, трэба паслухаць, але, які нацыянальны дыялог, такі. Зараз гэтая тэма стала мэйнстрымам, але наколькі вы самі адчуваеце, наколькі верагоднасць такога дыялога магчымая? Я лічу, што гэта магчыма, і сапраўды сёння праходзяць перамовы венесуэльскай апазіцыі з урадам Венесуэлы, тым так званым. І яны будуць выходзіць на нейкае сумеснае рашэнне, якое, я спадзяюся, дазволіць працэсы трансфармацыі ў краіне правесці без крыві. Это вельмі важна, каб у нас не адбылося супрацьстаянне, каб давяло да крыві. І, канешне, тую жорсткую палітыку, якую сёння праводзіць Лукашенко, яна закрэслівае гэтую магчымасць дыялога сёння, паглядзім, што будзе заўтра. Прынамсі, пра гэта трэба гаварыць, да гэтага трэба рыхтавацца, быць гатовым. І гэта, з майго пункту погляду, як праваабаронцы і чалавек, які вывучаў гэтыя праблемы не адзін дзесятак гадоў, для нас это было б найлепшым варыянтам для Беларусі і для беларусаў. Мы павінны трымаць пытанне захавання незалежнасці сваёй, разумення таго, што мы розныя, і разумення таго, што мы самі не зменімся за бліжэйшыя 5-10 гадоў. Працэсы змены, скажем так, трансфармацыі народа, нацыі, супольнасці нейкай, яны праходзяць вялікі час, і вельмі важна, каб
гэтыя змены яны ішлі канструктыўна і без вось нейкіх такіх сутыкнення, якое фактычна адбываецца на сённяшні дзень у Беларусі, калі грамадства падзелена і ўлады фактычна правакуюць. Вось Лукашенко асабіста правакуе вось гэта супрацьстаянне і раскол грамадства, які мы маем на сённяшні дзень. То калі мы і кажам сёння пра нацыянальны дыялог, то мы кажам ўсё адно не сёння, не заўтра і, можа быць, не паслязаўтра, але тады, калі Лукашэнкі не будзе. Я нагадваю, што ў 2020 годзе была створана каардынацыйная рада менавіта з гэтай мэтай пачаць дыялог з беларускімі ўладамі і выйсці на нейкі шлях взаемаразумення, скажем так. Вось. І тады ў гэтую працягнутую руку быў пакладзены камень, шмат хто з сяброў каардынацыйнай рады быў арыштаваны, апынуўся ў турме і прайшоў праз турму, і, на жаль, гэтая ідэя была не ўспрынята беларускімі ўладамі, але я думаю, што вось тая сітуацыя, якая намяняецца, она зараз не на карысць беларускага рэжыма вакол Беларусі, в самой Беларусі, вось, і раней ці пазней мы прыйдзем да пытання вось такіх перамоваў, дыялога. Это быў бы найлепшы варыянт, яшчэ раз падкрэсліваю, для беларускага грамадства. Мы, калі узнікае пытанне нацыянальнага дыялога, круглага стала, там як заўгодна можна называць, і гучаць такія тэзісы і аргументы, што ну з кім там будуць гаварыць? Ну там з таго боку нехта знойдзецца, хто прымае рашэнне. А з вашага боку, з кім гаварыць? З Ціханаўскай, там, з Латушкам, ці яшчэ невядома з кім. Хто вы такія? Вот што вы адкажаце? То есть каго вы бачыце з другога боку стала? Ну і зноў жа, як паказвае вопыт, тут ёсць розны вопыт, вось, у справе з Польшай, пра якую сёння гаварылі, круглы стол аб'яднаў асноўныя апазіцыйных лідараў, асноўныя апазіцыйныя сілы, якія прадстаўлялі на той час і моладзевыя арганізацыі, і прафсаюзы, і палітычныя арганізацыі. Вось, і гэта дала вынік. В Венесуэле на сённяшні дзень гэта адбываецца па-іншаму. Не самыя першыя лідары бяруць удзел у гэтым дыялогу, прынамсі нобелеўская лаўрэатка там і былы кандыдат прэзідэнта не ўдзельнічаюць у гэтым дыялогу, таму што яны за мяжой. Ну это не так істотна. Тут мне падаецца, што мы ж не збіраемся раздаваць, это не пачэсныя месцы, там это не нейкая сінекура, гэтыя ўдзельнікі гэтага дыялога, гэта тэхнічны інструмент, які давядзе, скажем так, да ўрэшце рэшт да паляпшэння той сітуацыі, да вырашэння крызіснай сітуацыі, якая існуе у Беларусі ўжо не адзін год. Коротка, асноўнае, спадар Алесь, апроч дыялогу вы шмат увагі надзяляеце таму, што беларусы павінны за сваю нацыянальную ідэнтычнасць, за сваю мову трымацца, што развіваць і пашыраць. Вы лічыце гэта вельмі важным, і я тут з вами вельмі згодны. Сёння ад Віктара Бабарыка, калі ён казаў пра сваю ініцыятыву Беларусь Нетворк, прагучалі словы: ну тое, што беларусам важна, пачуць беларусам, што яны хочуць і гэта развіваць. Але калі браць шырока беларускае грамадства, ім не важнае пытанне мовы, ім не важна пытанне нацыянальнай ідэнтычнасці, ім важна будзённае, надзённае, стол, халадзільнік, там, нешта яшчэ падарожжы, вайны каб не было. Усё ж такі, як дзейнічаць у гэтай сітуацыі? Арыентавацца на тое, што вот скажуць беларусы, нам трэба, ці як быць? Ну, мне здаецца, тут штучнае раздзяленне і супрацьстаянне, таму што чалавек ён адрозніваецца ад жывёлы, тое, што не толькі там есць, спіць там і ў прыбіральню ходзіць. У яго ёсць яшчэ нейкія думкі, ёсць хобі, ёсць вышэйшыя думкі, скажам так, тое, што робіць і чалавека як асобу разумную, адухоўленую і ўрэшце рэшт і ўсё грамадства. Насамрэч наше грамадства не прымітыўнае, і нашыя каштоўнасці, тое, пра што мы гаворым, это беларуская культура, беларуская мова, она не чужая для беларускага грамадства. А мы, тыя, хто ўжо займаецца гэтым прафесійна, скажам так, не адзін дзесятак гадоў, можам прапанаваць планы, скажам, ці схемы, як
як гэта рабіць, як дабіцца таго, што мы хацелі бы, каб было ў нас. Вось, это ўжо тэхнічныя дэталі. Таму супрацьстаяння тут няма там такого тотальнага непрыняцця ні беларускай мовы, ні беларускай культуры. Вось калі б яна было, тады бы это была праблема, а я этой праблемы не бачу. Дзяніс Кучынскі, дарадца Святланы Ціхановскай па дыпламатычных пытаннях, ну і дырэктар офіса Святланы Ціхановскай у Вільні. Дзяніс, канферэнцыя, яна павінна дапамагчы, можа быць, знайсці падыходы, знайсці шляхі вырашэння тых праблемаў, якія існуюць на сёння і для беларусаў, і для дэмруха ў тым ліку, для вырашэння праблемаў беларусаў, якія жывуць зараз у Літве. Гэта канферэнцыя можа знайсці нейкія рашэнні, каб іх вырашыць гэтае пытанне? Я думаю, так, таму што ёсць частка людзей, які прыехалі з Літвы. Зрэшты, у нас таксама па праблемах, па пытаннях нядаўна ў Літве была і сустрэча з міністрам замежных спраў Кястуцем Будрысом, які прыходзіў у наш офіс у Вільні. Мы збіралі беларускія арганізацыі, у тым ліку абмяркоўвалі там розныя пытанні. Я сустракаўся на мінулым тыдні таксама ў офіс у Вільні прыходзіла дырэктарка дэпартамента міграцыі, таму што часта пытанні, калі мы кажам пра нейкія праблемы ці складанасці, яны часцяком звязаны менавіта з міграцыйнай палітыкай. Вось, таму мы это абмяркоўвалі таксама з ёй. Я сёння буду вяртацца ўжо ў Вільню, тому што ў Вільні таксама будзе адбывацца заўтра і акцыя падтрымкі, і мерапрыемствы, таму важна таксама, зразумела, нягледзячы на тое, што ў Варшаве, канешне, знаходзіцца і большасць беларусаў і беларусак, але трымаць літоўскую павестку і офіс у Вільні, і тыя арганізацыі шматлікія, насамрэч, якія знаходзяцца і праваабарончыя, і медыя, і культурныя, і рэлігійныя, і так далее, якія знаходзяцца ў Літве. Вось. Але я думаю, што тое, што сёння абмяркоўваецца на канферэнцыі, яно таксама і глабальней, як бы глядзіць на пытанне праблемы, але агулам пра літоўскія пытанні беларусаў, да, у Літве, яно таксама будзе так ці іначай падымаецца. І у тым ліку я таксама тут, калі ёсць як бы некая ці пытанне, ці праблема, ці запыт, крытыка таксама. Вельмі важна і цікава гэта слухаць, нікому ні ў чым не адмаўляем, то бок для мяне это таксама асабіста вось магчымасць паглядзець і паразмаўляць з калегамі, з людзьмі, які сюды прыехалі, паглядзець, што можа канкрэтныя кейсы таксама бывае часам. Калі мы можам, то мы заўжды стараемся дапамагчы, як в Літве, в Польшы, гэтак і ў іншых краінах. Магчымасці сапраўды розныя бываюць. Я б не хацеў казаць, што мы все можам вырашыць, все можам як бы зрабіць, і гэта таксама. Але як бы вы акрэслілі, якія самыя галоўныя зараз выклікі, праблемы, з якія сутыкаюцца беларусы ў Літве? Ну, можа, на прыкладзе Літвы і ў іншых краінах еўразвязу, але ў Літве канкрэтна. У Літве пытанне ёсць заўжды пытанне інтэграцыі, да? Пытанне таго, як беларускае грамадства інтэгруецца ўнутры, але і таксама з літоўскім грамадствам. Это розныя мовы, культурныя пытанні. Таксама зразумела, што ёсць у людзей таксама там пытанне ўспрыняцця, да? Вось часам бывае такое, што людзей прызнаюць пагрозы нацыянальнай бяспецы, напрыклад. І такіх кейсаў насамрэч статыстычна іх не шмат. Як і ў Літве, гэтак і ў Польшчы. Але все адно праз 1, 2, 3 кейсы, праз некалькі працэнтаў ад агульнай статыстыкі можа стварыцца такое разуменне, што нібыта это палітыка усёй дзяржавы. Насамрэч гэта не так. То бок тут таксама пытанне вось гэтага ўспрыняцця. Вось. Ну і зразумела, што бываюць моўнае зноў-такі пытанне вывучэння літоўскай мовы. Яно для Літвы значна больш вострае, чым у Польшы. У Польшы все ж таки гэта інтэграцыя і супрацоўніцтва, якая штодзённая, будзённая такая камунікацыя паміж беларусамі і палякамі, напрыклад, яна прасцей адбываецца, таму што мовы падобней. У Літве гэта больш такое вострае пытанне, да, з якім таксама для людзей важна. Ну, але, зразумела, ад гэтага залежыць таксама магчымасці ў людзей працаваць і ўладкоўвацца. Для тых, хто працуе ў сектары, это адно пытанне, але ёсць тыя людзі, якія не працуюць у медыях ці ў праваабарончай арганізацыі, ці, не працуюць у дэмакратычных сілах, а працуюць на іншых працах. Да? Хтосьці кіроўцам, хтосьці ў лякарні, хтосьці бізнесу адкрывае. І тут вельмі важна, для Літвы вельмі важна гэта інтэграцыя, веданне літоўскай мовы. Это тое таксама, што мы нядаўна абмяркоўвалі з міністрам Будрысом і таксама ў Сеймасе.
вось гэту важнасць вось этой камунікацыі, культурнай камунікацыі паміж Літвой і Беларусю. І таксама, каб не было вось этой прорвы паміж нашымі нацыямі. Ну і трэцяя праблема таксама, яна больш глобальная, можа не толькі для беларусаў, але для ўсіх нас, это пытанне того, што Літва ўсё ж такі знаходзіцца пад найбольшым ударам ад крамлёўскай і лукашэнкаўскай прапаганды. Няма ніводнай іншай краіны ў еўразвязе, якая штотыдня, па сутнасці, часам амаль праз некалькі там дзён адбываюцца вось такія прапагандысцкія атакі, дэзінфармацыя, той ж самы так званы гэты фейкавы літвінізм. То бок гэта тое, што вось сапраўды ў Літве ёсць, і гэтыя прапагандысцкія атакі гэта тое, што як бы адбіваецца на Літве, але таксама часам можа адбівацца і на беларусах. Вось, але што важна, яшчэ раз адно падкрэслю, што ўсё ж такі паміж літоўскім і беларускім народам няма нейкай такой варожасці, няма нейкіх сітуацый, не ведаю, фізічнай агрэсіі з боку літоўцаў да беларусаў. Пакуль што мы тое, што назіраем, это толькі можа быць на базе мовы літоўскай і там расейскай, напрыклад, але вось такіх кейсаў нейкіх фізічных, да, ці там дзе літоўцы ці наадварот там, не ведаю, там беларусы б неяк мелі вось такую варожасць, такога няма. І это вельмі важна ўсё ж такі, каб этого не адбывалася, вось трымаць это ўсё ж такі ўзровень добрасуседства, ўзаемапавагі, ўзаемапавагі да культуры, там і да мовы, і да тых практык, якія выкарыстоўваюцца вось у Літве з боку беларусаў. Крытыкі, апошнія крытыкі офіса перакананыя, што наяўнасць, Ціхановскай зараз ужо ў Вільні няма, але ёсць Кучынскі, ёсць офіс, усё адно нейкая структура офіса, сама іх прысутнасць, яна не дазваляе вырашыць праблемы беларусаў у Літве, што, маўляў, яны так нашкодзілі, што нават прысутнасць іх, хай сабе такая на ўзроўні Кучынскага, а не Ціхановскай, яна стварае дрэнныя магчымасці для вырашэння гэтых умоў. Можа, праўда, трэба вам сысці, і тады ўсе пытанні, праблемы вырашацца. А я б не ведаў, нават калі я спрабую зразумець эту логіку, з якой я зразумела не згодны, але вось канкрэтна якія праблемы. То калі это адбываюцца праблемы з нейкімі дакументамі ці ўспрыняццем, мы спрабуем з гэтым дапамагаць. І тут як бы той факт, што з намі супрацоўнічаюць літоўскія і міністэрствы, і дзяржаўныя органы, і парламент, і прэзідэнтура, это падкрэслівае тое, што яны як бы зацікаўлены ў тым, каб дапамагчы беларусам, дзе гэта можа быць. І гэта адзначана, дарэчы, ў новай праграме новага літоўскага ўрада. Гэта пацвердзіў на сустрэчы з беларускімі арганізацыямі міністр замежных спраў. Вось, то бок, як бы тут наадварот бы, калі б так было, я думаю, што не было б працягу кантакта гэтага. Святлана Ціхановская застаецца таксама ў Вільні, яна раз на некалькі месяцаў наведвае. У Вільні у офіса застаецца дыпламатычны статус, застаецца офіс на сайце МЗС і так далее. То бок, я б тут не пагадзіўся, але калі ёсць нейкая канкрэтная праблема, мы чым зможам, мы заўжды гатовыя дапамагаць. Вось, але ва ўсім астатнім, то бок, няма такога вельзарнага спектра праблем, вось, пра які мы маглі б казаць, што нібыта з-за офіса ці яшчэ за чагосьці адбываюцца нейкія праблемы. Вось, тут хутчэй тое, што рэжым робіць сапраўды для Літвы, для Латвіі зараз, да, там, з міграцыйным архістраваным крызісам і з гэтымі балёнамі з цыгарэтамі, якія там залежаць, калі вецер дзьме у бок Літвы, там яны зноў з'яўляюцца, да, з гэтымі атакамі інфармацыйнымі. То бок тут як бы асноўны вораг, зразумела, ён знаходзіцца на дадзены момант у Менску для Літвы. Александр Федута, сённяшні удзельнік канферэнцыі «Новая Беларусь», і хуткім часе мы пабачым дэбаты з вашым удзелам, дэбаты пра важнасць беларускай культуры, але назва самой панелі у вас не выклікае нейкае такое, як это скажа, адтаржэнне? Я не ведаю, хто ствараў назву гэтай панелі, але я ведаю, што ни мне, ни маёй візаві, ни вядучай гэтай панелі гэтая назва не вельмі спадабаецца. Вось. І размова будзе ісці не пра гетта, а размова будзе ісці менавіта пра будучыню. Як яно павінна складвацца, якой мусіць быць лінгва-палітыка у вольнай незалежнай Беларусі, і гэта, я спадзяюся,
мажліва, вызаве нейкі водгук у аўдыторыі. А якой гэта лінгва-палітыка паводле Александра Федуты павінна быць? А вось прыходзьце на панель, вось, і тады будзем разбірацца. Ну, абавязкова прыйдзем, можа быць, дзеля гэтага у большай ступені я тут і знаходжуся, бо мне гэта сапраўды вельмі цікава і важна. Спадар Александр, вось зараз мы слухалі выступ Віктара Бабарыкі, якім, прэзентуючы сваю кампанію «Беларусь Нетворк», казаў пра тое, што нам трэба паспытацца ў беларусаў, што ім трэба, арыентавацца на гэта, сыходзячы з таго, якія запатрабаванні ў беларускага грамадства. Скажыце мне, як чалавек дасведчаны, ці заўсёды мы мусім арыентавацца на тое, што хочуць людзі, таму што мы шмат гадоў чуюць, калі людзі захочуць беларускамоўнай адукацыі, тады мы зробім. Віктор Дмітриевич прафесійны банкір і ведае, што трэба рабіць, каб спадабацца ўсім. Трэба быць 100-даляравай купюрай. Вось. Альбо, прабачце, дзяўчынай, якая працуе па адной з найбольш старажытных прафесій. Тады ты будзеш спадабацца ўсім. Гэта немажліва. Трэба нешта выбіраць. Таму, мажліва, Беларусь Нетворк гэта і будзе тая 100-даляравая купюра, за якую можна купіць усю падтрымку Беларусі. Але сумнеўна. Я не ведаю, планаў Віктора Дмітриевича. Я ж не з'яўляюся чыпам з яго праграмным забяспечаннем. Нехта там ёсць, мажліва, хто яму раіць, што рабіць. Для навукоўцаў, безумоўна, вось такія сустрэчы, канферэнцыі, дыскусіі, сімпозіумы вельмі важныя. Простыя людзі вельмі шмат пішуць, што там гэтыя вашыя канферэнцыі, якая з іх карысць, толькі грошы дарэмна траціце, патрацілі б на іншае. Ваша ўсё ж такі бачанне, вот эта канферэнцыя «Новая Беларусі», якія з іх карысць? Лічыць чужыя грошы я скончыў у 2001 годзе. Вось, 25 год прайшло з таго часу. Зараз, з майго пункту гледжання, канферэнцыя такого кшталту дае магчымасць аб нечым паразмаўляць перш за ўсё ў кулуарах. Бо каб знайсці таго ці іншага чалавека, можна, канешне, траціць свой час, а можна прыйсці сюды і ўсіх знайсці ў адным месцы. Што і адбылося? Я шмат каго знайшоў са сваіх знаёмцаў, і мы размаўляем. Але на такіх канферэнцыях, калі ўсё ж такі гэта месца, дзе абмяркоўваюцца будучыя дзеянні дэмсілаў, дыаспары, жыцця і гэтак далей, можна такія выпрацаваць сапраўды дзейсныя інструменты і пабачанне таго, як далей дзейнічаць? Інструменты вырабляюцца ў цішы кабінетаў альбо падчас нейкіх мазгавых штурмаў. Вось, але што дакладна я магу сказаць, тое, што ты хочаш рабіць, не кажы аб гэтым у аўдыторыі на 350 асобаў, бо хто сядзіць у зале, ты не ведаеш. Магчыма, ты будзеш хадзіць, а тут нехта спадар Прыгерман, які зарэгістраваўся, альбо спадарыня Труханович, былая Канапацкая. Ну і што? Ну, пайдзі, стань на плошчу незалежнасці сёння і ўсім паведам, чым ты збіраешся займацца на найбліжэйшыя гады. Но толькі ў гэтым выпадку я буду ўжо дакладна рэцыдзівістам. Дзякуй вялікі, спадар Александр. З задавальненнем паслухаю сённяшнія вашыя дэбаты. Святлана Шаціліна, кіраўніца місіі дэмакратычных сіл Беларусі ва ўкраіне. Але з чым вы прыехалі сёння на гэтую канферэнцыю? Я прыехала, каб сказаць свае думкі, што было зроблена за год, калі я была кіраўніцай місіі, і чаму мне падаецца, што ёсць пэўныя тэзісы, якія трэба было бы змяніць у адносінах між белдземсіламі і Украінай.
Чакайце, вы зараз сказалі, калі я была кіраўніцай, але пакуль што інфармацыі пра тое, што вы сышлі з гэтай пасады, не было. Яна мае быць, і гэтым кірую не я. Тобто, калі вы запытаеце, чи ёсць у мяне патрэбныя дакументы ад офіса, так, яны ёсць. То бок вы пакідаеце пасаду. Да, я пакінула пасаду ўжо, вот як пару дзён не выконую свае абовязкі. Будзе ўжо прызначана новая асоба. А што стала прычынай вашага сыходу з гэтай пазіцыі? Гэта прынцыповая незгода з падыходам. Я лічыла, калі я прыходзіла ў офіс запрасіў мяне, каб я ачоліла місію як прадстаўніцтва офіса і АПК. І я выработала тактыку, што гэта будзе у перспектыве протаамбасада. Але калі гэта протаамбасада, то яна мае прадстаўляць прадстаўляць інтарэсы офіса і інтарэсы АПК і праводзіць гэтую палітыку ва ўкраіне. На жаль, мне падаецца, што такога разумення, што саме трэба рабіць ва ўкраіне з боку офіса АПК я не адчула. Таму я прапанавала пэўныя змены, як я бачу, як гэтыя змены маюць быць. Ну, напрыклад, чи я протаамбасада як місія, чи не? Калі не, то ж хто я? Напрыклад, калі мы гатуемся да візіту, то моя пазіцыя была, давайте спробуем зрабіць мемарандум, пайсці па дзяржаўным структурам украінскім, атрымаць пэўную рэакцыю, няхай негатыўную, і каб пасля візіта у нас былі якісь вынікі. Напрыклад, разумею, што дакумент не можа быць падпісаны, таму што мы находзімся на розных узроўнях, дзяржава і проста рух, але каб пашукаць выйсце, трэба ліставання. І, на жаль, моя прапанова не спрацавала. І таму я вважаю, што гэта абсалютна нармальна, калі ты не згодзін палітычна з чымось, ты робіш палітычны крок, ты падаеш у адстаўку. Это абсалютна нармальная светавой працэс такой. І мне падаецца, што тады разглядаюць пытанне, а чаму так адбылося? Якія планы, калі мы прызначаем новага кіраўніка, то якім мэтам ён мае адпавядаць. Я зрабіла гэта для таго, каб наступны чалавек маў ужо бэкграунд, з чым ён згодзін, з чым ён не згодзін, і каб ён пайшоў больш эфектыўна і выкарыстаў тот патэнцыял, які я склала. Тобто місія за гэты год адчыніла офіс, зрабіла юрыдычную структуру, адчыніла рахунак, паведаміла ўпершае тое, што я пачула ад украінскіх прадстаўнікоў, што прынаймні была агучана пазіцыя, што вы хацеце стаць протаамбасадай, кім вы сябе лічыце. Я стала размаўляць з дыаспарай і збіраць іх праблемы. Я іх ведаю, магу іх раскласці. Я пачала ліставацца з украінскай дзяржавай і рабіць украінскай дзяржаве прапановы. І мне падаецца, што і тое, што я чую, напрыклад, вот на першай панэлі, я бы змяніла акуляры з тых, што мы хацелі бы, на акуляры, якая ёсць рэальнасць. Я бы павярнулася ўсё ж такі да рэальнасці, і як лекар за асветай я заўжды кажу, што трэба паставіць спачатку правільны дыягназ, а потым лекаваць. Калі дыягназ неправільны, то лекі могуць быць не на карысць, а наўпрост. То бок, калі коротка, у вас узніклі непаразуменні палітычныя, арганізацыйныя з офісам СПК, праблемы з камунікацыяй, непаразуменні, і вы вырашылі, што раз не атрымліваецца паразуменне, раз вашыя ініцыятывы, прапановы адхіляюцца, то няма чаго і далей спрабаваць біцца лбом у эту сцяну. Да, саме так. Я не могу сказаць, што я прям заваливала офіс прапановамі, да? Але спачатку для мяне важліва разумець, па якіх прынцыпах мы працуем.
калі я прадстаўляю офіс, гэта значыць, што офіс разом з місіяй фармуе пэўныя рэчы, і гэтыя рэчы прасоўвае ва ўкраіне. Вось гэтага прынцыпова не адбылось. І моя пазіцыя ў тым, каб гэта данесці і гучна сказаць, што мы маем змяняць гэту пазіцыю, мы маем стаць one voice, таму што Украіна як дзяржава не разумее, з кім яна мае мець справы, з офісам, з АПК, з КР, з іншымі рухамі, да? Тобто з кім маць справу. Вось адбыўся візіт. Далей трэба вынікі візіта, гэта палітычная воля была прадэманстравана, а цяпер гэта палітычная воля мае стаць наступным крокам адміністратыўнымі рашэннямі з боку ўладаў. Пастанова 141. Мы прапануем украінскім уладам, каб яны адтэрмінавалі ее на 180 дзён, каб беларусы не сталі нелегаламі з 6 числа. Што адбываецца з гэтага прыводу? Місія просіць офіс Ціхановскай напісаць ліст офісу Зеленскага. Офіс гэта робіць, піша, якія далі вынікі. Тобто гэта мае быць такая комплексная кампанія, напрыклад, з удзелам медіа беларускіх, з удзелам з тым, каб з гэтай кампаніяй мы маглі выхадзіць, в украінскія медіа мы ўжо выйшлі. Але тут няма пазлаў, знаеце, мы маем выглядаць як пазлы, якія адзін за аднаго чапляюцца. Вось гэтага пакуль, на мой погляд, няма. Магчыма, я памыляюсь. І наступны год пакажа. І наступны кіраўнік. І наступны кіраўнік, да, пакажа, што я, напрыклад, памылялася. Гэта абсалютна нармальна. І мне падаецца, што калі мы будзем рабіць, ты палітычная структура, у цябе ёсць прадстаўнік, і ён з чымось не згодны. Ён робіць палітычную заяву. Ідзе ў адстаўку, это абсалютна нармальна. І ідзе ў апазіцыю, ідзе становіцца крытыкам офіса і крытыкуе, прапануй. Я прапаную, напрыклад, каб у офісе Ціхановскай была зроблена экспертная рада. Калі б рашэння прымались экспертна і прымаліся пэўным колам людзей. Тое, што я пабачыла у сярэдзіне офіса, мне падаецца, магло бы быць больш эфектыўным. Таму у меня ёсць прапазіцыі прям канкрэтныя, што можна змяніць. Ці можна змяніць думку украінскіх уладаў, што беларускі добраахвотнік гэта не калумбійскі добраахвотнік, гэта розныя рэчы. Так, спачатку трэба гэта сфармаваць, чаму гэта так, аформіць, прыйсці да пэўных структур і адвакатаваць. Але рабіць мы маем гэта разом. Не можа проста місія гэта фармаваць пазіцыю такую, сама хадзіць, сама ўсё рабіць, а офіс глядзець на гэта звонку. На мой погляд, гэта неправільны падыход з маей точкі зору. Магчыма, у іх ёсць іншая точка зору. Это абсалютна нармальна. Ну што ж, я так разумею, што сёння на канферэнцыі гэта і адстаўка, і, можа быць, прызначэнне будуць агучаныя. Ну і будзем чакаць, якая будзе рэакцыя на вашыя прапановы, якія вы даслалі офісу. Добра, будзем чакаць. Даўні эксперт Еўрарадыё, палітолог Яўген Магда, які будзе мадэраваць панель, прысвечаную беларуска-украінскім узаемаадносінам. І ось акурат такі з гэтай нагоды, спадар Яўген, пытанне актуальнае, таму што адзін з удзельнікаў панелі, планаваны удзельнік Алексей Францкевич, не змог прыехаць з Украіны ў Польшчу. Яму не прапусцілі, ввогуле далі забарону на 10 гадоў знаходжання ў Польшчы. Што адбываецца? Як вы каментуеце вось гэтую сітуацыю? Гэта нешта асабістае, ці это міждзяржаўныя ўзаемаадносіны? Што тут паўплывала? Я думаю, що це не міждержавні відносини. Я не думаю, що тут це пов'язано з тим, що якось є якісь проблеми між Польщею і Україною. Ну, тим більше Олексій Францкевич є громадянин Білорусі. Тобто я не думаю, що є якась інтрига. Але скажу, що мені б хотілося, щоб він був. Тому що, мені як модератору, тому що він має таку, знаєте, завжди гостру позицію. І я за те
ми недавно в ефірі говорили, що я за те, щоб були різні люди і, відповідно, спілкувалися на різні теми тут. Я питав, він просто навіть віртуально буде поза зоною досягнення, тому не зможе підключитися до нашої розмови. Але і без Францкевича ми зможемо, я думаю, зробити. От у мене є біля серця папірець з запитаннями. До панелі нікому не покажу, а на панелі вони, звичайно, прозвучать. Але спадар Евген, я ўсё ж таки гэтую тэму працягну. Глядзіце, гэта не першая такая сітуацыя, бо Тацяна Мартынова вось буквально пару месяцаў таму таксама трапіла ў такую ж самую сітуацыю. Калі гэта адна і адразу другая, то некая тэндэнцыя? Ну, журналістів вчать же з двох і більше джерел. Тому зараз ми бачимо, що влада Польщі дотримала гендерну рівність. Не пропустила спочатку жінку, тепер чоловіка. Насправді, я не знаю цієї мотивації. Ну, тобто, як очевидно, що це мотивація пов'язана з роботою спеціальних служб. Чому саме конкретно? Не знаю. Я, як громадянин України тут, нормально в'їхав, тут без проблем. Тому, ну... Добра, давайте да панелі, якую вы будете мадыраваць. Якое самае актуальнае і самае надзённае пытанне вашай панелі, як вы лічыце, паўстае перад усімі яе удзельнікамі і перад ввогуле і беларускім супольнасцю, і украінскай? Я думаю, що головне – це транзит українського досвіду. Тому що Білорусь і Україна найближчі між собою на сьогоднішній момент. Ну, тобто в нашому регіоні це дві держави, які між собою найближчі. Якщо ми хочемо змін в Білорусі, то ми маємо їх формувати, в тому числі і в такий спосіб, транслюючи український досвід. Тобто я не прихильник персоналізації, я прихильник того, щоб ми будували процеси взаємодії, бо нам завжди є про що говорити. Ми сусіди, і від бездемократичної Білорусі, безпечної Європи і успішної України, я думаю, не буде. Дзякуй вялікі, мы не адключаемся і адразу перайдзем яшчэ да аднаго удзельніка канферэнцыі, які актуальны акурат такі будзе пытанне па гэтай самай тэме. Я выбачаюся, можна мы на одну хвіліначку? На одну хвіліначку мы тут... Ярослав Чарнагор, прадстаўнік, амбасадар па сувязях з беларускай дыаспорай, з беларускімі дэмсіламі. Ярослав, можа быць адно сразу першае пытанне, невялічкі каментар. Як вы каментуеце і ўвогуле бачыце сітуацыю з Алексеем Францкевичем? Ну, я думаю, тут у нас немає ніяких до цього питань, тому що це рішення польської сторони. Я думаю, що в кожному питанні треба розбиратися, і тут потрібно долучати юристів і з'ясовувати причину, і що стало приводом до цієї заборони. З якими основними думками, з якими посилами, з яким меседжем ви приїхали на гэтую конференцію? Що ви хочете агучити? Ну, моя позиція – це захист інтересів України. Те, що я буду озвучувати на панелі, ну, я думаю, ви почуєте на друга панель, яка присвячена українсько-білоруським стосункам. Я хотів би акцентувати на тому, що ми багато говоримо про гуманітарний трек, але ми занадто відходимо від безпекового треку. Я думаю, що через призму безпекових питань більшість проблем виглядають по-іншому. Їх треба обговорювати для того, щоб було розуміння, а не... щоб було взаєморозуміння. Ну і апошняе, пакуль мы не паслухаем ваш выступ на панелі, ўсё ж такі нават кажуць, што сустрэча і размова Святланы Ціхановскай з Владзімірам Зеленскім не дапамагло зрушыць з месца вырашэння тых праблемаў, якія ёсць у беларусаў, якія жывуць ва ўкраіне, у беларускіх добраахвотнікаў. Праблемы гэтыя па-ранейшаму не вырашаюцца. Можа, ваш удзел зараз у канферэнцыі, можа, ўсё ж такі тое, што агучыцца на канферэнцыі, зможа гэтае пытанне нарэшце зрушыць з мёртвага месца. Я не знаю, про які проблеми ви говорите щодо білоруських добровольців.
Тому що в рамках зміни законодавства іноземним добровольцям там введена система спрощеної легалізації на території України, і багато добровольців вже скористалися цією можливістю, отримали посвідки на тимчасове проживання, на постійне проживання, деякі навіть і громадянство України, вже є такі кейси. Стосовно цивільних білорусів, проблема існує, але знову ж таки, повертаючись до моєго до попереднього питання і моєго пояснення, треба дивитися через призму безпекову. Якщо для України, воюючої держави, є певні застороги, то держава буде їх використовувати. І тут питання не в гуманітарному ставленні до білорусів чи інших громадян іноземців на території України, а саме безпековий фактор. Дякую велике.